Цыбуліны высадзілі ў скрыні яшчэ ўвосені. У канцы студзеня для росту кветкам дадалі абаграванне. Жыццё пад шклом у зімовыя месяцы не спыняецца. Спецыялісты ўчастка па зялёным будаўніцтве сеюць, пікіруюць і укараняюць. Дзякуючы сучасным тэхналогіям тэмпературу ноччу падтрымліваюць да +10. Днём цяпліцы выграваюць на +20. Усё для таго, каб да вясны быць у поўным зялёным узбраенні. Акрамя тюльпанаў у цяпліцах пеларгоніі, петуніі, бягоніі і дэкаратыўныя карлікавыя гатункі. Каждый год на клумбах города Мозырь количество цветов меняется. Клумбы еще всаживаются декоративные, карликовые. И за счет этого уменьшается площадь под цветочную рассаду. В прошлом году мы 47 тысяч цветов посадили в городе, на благоустройство города пошло, а остальное мы продали юридическим лицам. У іншых зялёных секцыях хваёвыя і кустоўе. Калі чаранкі адужэюць, у свой час іх перанясуць у адкрыты грунт.